Добры дзень. Каб даведацца пра тэму урока, разггляднь малюнкі. Якія ўчынкі дзяйсняюць людзі. Но року будзесьце размова пра людзей, якія робяць добрыя справы, спачуваюць і дапамагають братам нашым меншым. Тема занятку добрым будьзь і чулым будьзь. Добря, чулівыя людзі з'яўляюцца герояями твораў Артура Вульска, якімі мы з табой пазнаёмімся. Апавядання безбілетная падарожніца верш грыбы. Разгарні падручнік на старонцы 49. Пастаў на паузу і прачытай назву твора. Перагарні старонку, разглядь малюнак. Падумай і скажы, каго можна назваць безбілетнай падарожніцай. Пастаў на паузу, слухай тлумачэнне слоў, якія сустрэнуцца ў апавятанні. Уладкуецца гэта значыць зручна размесціцца сумленне па-рускі совесть. Знайдзі пачатак апавядання безбілетная падарожніца. Слухай сачы па тэкссте. Звярні увагу на момант, які выклікаў цябе асаблівае перажыванне стаў на паузу. Безбілетная падарожніца Артур Вольскі. Жульцы не аднойчы даводзілася ездіць з намі у тралейбусе. Мы часам бралі яе самой на работу, Нау угоці. У дарозе яна заўсёды вельмі хвалявалася. Дого не могла уседзіць на адне месцы. То мне на рукі ускочыць, то да гаспадыня перабяжыць, ся рожа на каленях улаткуецца. Аднаго разу кантралёр, правіраючы білет, пажартаваў: «Без білетніца, таму і баится, каб не высаділі, хвалюецца. Не краніцай я пайшоў у магазин па хлеб. І жуулька за мною вязалася. Перайшли на другі бок вуліцы. А тот якраз тралейбусны прыпынак. І тралейбус падыходзіць, і дзверы адчыняются паспеў я і вокам міргнуць, А жулька ужо у тралейбусе. Пабег я за ёй, але дзверы перад самым маім ноам зачыніліся, і тралейбус рушыў далей. Кінуўся я спачатку ўслед: Ды дзе там, хіба дагоніш? Ну, думаю, усё, бывай жулька. Як я зараз дадому вярнуся, што скажу? Сумна мне стала, і горка, Но от пра хлеб забыўся. Беспэўнай мэты прыду сабе па вуліцы да наступнага прыпынку. Для очисткі сумлення: Аж бачу, ляціць мне насустрач, белы пуховый камяк і вейчыць на сю вуліцу жульчыным голосам: Яна жулька! А тая з радасці, як скочыць сходу мне просто на грудзі лізь сваім гарачым ружовым язычком проста ў нос падхапіў яе на рукі прыціснуў да шчакі ідуць людзі а лядзяць на нас дзівиться ну яхай сабе а хлеба ў той дзень мы так і не прынеслі які моманты апавяданні выклікаў у цябе перажыванне пастаў на паузу было радасна. Пастаў на паўзу. Прачытай апавяданне і адкажы на пытанні: 1, 2, три, 4, змешчаны у падручніку на старонца 51. Пастаў на паўзу. Прачытай адказы на пытанні, параўнай са сваімі адказамі. Пастаў на паўзу. Падрыхтайся да выразнага тання заданне уяві пра што гаворыцца ў творы другое за задание якія пачуцце выказваюцца апавяданні пастаў на паузу і прачытай Трэцяе заданне знаййду у творы самы напружаны момант подбяры інтэнацыю каб перадаць настрой гаспадара зачытай пастаў на паузу Чацве заданне. Прачытай самы радасны момант у апавяданні, выбраўшы патрэбную інтанацыю, Пастаў на паўзу. Выканай творчае задання на старонца 51, Пастаў на паўзу. Разгалд малюнкі да вершы Артура В Воска грыбы, Прачытай подпісы пад імі. Пастаў на паўзу, чытай тлумачэнне слова, якое сстрэнецца ў вершы. Звярні увагу на малюнак. Пастаў на паўзу. Разгарні падручнік на старонца 52. знайдзі верш Артура вольска грыпы. Прачытай верш, выкарыстоўваючы замест малюнкаў прапушчаныя словы. Падзяліся ўражаннямі ці спадабаўся табе твор. Пастаў на паузу спадабаўся табе твор пастаў на паузу адкажы на пытаннне змешчаны ў падручніку на старонца 53 пастаў на паузу прачытай адказы на пытанні параўнай со сваімі адказамі пастаў на паузу будь добрым и чулам усяго найлепшага